Десктоп аудио подключаем. Дарквуд. Вітанкі, добрай раніцы. Ну, агулам-то ўжо абед, але ўсё ж таки добрай раніцы. Заўжды штосьці адно забываецца. Вось кожнага разу так. О, пайшло. У гэтай гульні яно дужа важнае, таму што на гэтым пабудаваны, ну, не ўвесь хорор, але значная яго частка. Пераважна. Не ўсё, але амаль што ўсё. Так, у нас дзень 45. Вяртаемся на балоты. Трохі пачысцім акуляры, бо гэта важна. І вось мы прачнуліся. У нас раніца. Раніца ў нашых халера месцах. Капканы на месцы. Трымаем у галаве, што мы актыўна зараз выкарыстоўваем капканы. Вось там бачу капкан, вось там бачу капкан. Таму трэба сачыць і глядзець сабе пад ногі. Тут капкану няма? Пакуль што няма. Але, магчыма, будзе ў будучым. У нас трошки пабітая броня, бачу. Дубальтоўка ў інвентары. Гэта ж дубальтоўка. Так, імправізаваная дубальтоўка. На 2 стрэлы. Ну, нібыта мы цалкам падрыхтаваныя да выхаду. Зараз яшчэ паходзім, упэўнімся. Божух, наколькі ў мяне тут за капканінага. Глядзіце, там капкан, тут капкан, тут капкан. І тут капкан. Мы добра ўладкаваліся, і тут капканы на месцы, ўсё добра. Так, у гэтых шаноўных шо ёсць? 3000 рэпутацыі, халера. 3000. 3. Што нам з гэткай колькасцю рабіць? Нават не ведаем. Адмычак ужо 5. Давайте паглядзім, што ў нас па запасах нашай скрынцы. Добрай раніцы. Месца фактычна няма. Цвікі вытрачаюцца пакрысе. Мабыць, варта набыць цвікоў. Доўгія ствалы ёсць. Гэта мы рыхтуемся. 2 ляза сякеры. Навошта нам столькі? Ну, гэта трэба прадаць. Алё. Мы ўвогуле збіраемся рабіць вось гэтую паляўнічую вінтоўку, не дубальтоўку. Адпаведна, 2 ствалы нам не трэба. А, мы металалом актыўна вытрачаем, дарэчы. Ну, таму што капканы. 9 дроту, 3 поўныя каністры. Жось якая, ну. 12 гэтых набойчыкаў, 12 гэтых. 12 батарэек, не ўлічваючы тыя, якія ў нас у кішэнці ляжаць. Які капец. Так, добра, зараз паглядзім цвікі і металалом. Цвікі і металалом можна збіраць. А яшчэ грыбочак можна набыць. Навошта? А каб яго з'есці, таму што мы трошки пабітыя, не ведаю чаму. Мы гэткім чынам пахілімся, таму што ў нас ёсць перк хіліцца з дапамогай грыбоў. Смачна есці.
металлолом, цвікі. Нормалёва. Каркас пісталета нам 100% не трэба насамрэч, таму што вось гэткі пісталет у нас, бачыце, ўжо ёсць. А на гэты пісталет і нам і не трэба нічога. 2 металлому і 1 трубка. Супер нерацыянальная зброя, таму што гэтая трубка, яна ўсё ж такі грошай каштуе. Адназарадны пісталет моцная зброя, але аднаразовая. То бок ён, мабыць, мацней б'е, чым нармалёвы пісталет. Ну, халера, у нас усё аж занадта добра ў сэнсе прыпасаў. Аж занадта. А, мы ж яшчэ адрамантавалі кампрэсар, я памятаю. Мы швэндаліся па сметніку і знайшлі халеру, каб адрамантаваць вось гэтую халеру. Нема кіслародных бакаў. А вось гэтая ось што? Непрыдатная да выкарыстання. Окей, окей. Мабыць, дзе яшчэ знойдзем. Выкласці пляшкі, пляшкі, пляшкі. Дзе ў нас пляшка? Вось пустыя пляшкі. Стакаюцца па 5. Які капец. Антыдот нам не тое, каб трэба, мабыць. Возьмем на всякі выпадак, калі што выкінем дзесьці ў лесе. Сёння мы штосьці мусім рабіць. Мы сёння... У нас яшчэ значная частка балота недаследаваная, таму у нас ёсць чым заняцца. Вось уся гэтая частка, улічваючы дыры і лесапільню, у нас недаследаваная. Лесапільню мы знайшлі, але туды яшчэ не заходзілі. Вось гэтая частка, гэта колькі будзе? Ну, прыблізна траціна ўсёй лакацыі. Лакацыя здаравенная, просто люцейша, буйная. А, мы яшчэ ў гэтую хату не заходзілі, халера. Яшчэ вось тутака можа быць нейкая прагаліна між цікавымі месцамі. Ці, магчыма, яна проста пустая. Тут нейкая адзнака на мапе ёсць, але яна ніяк не гэта самае. Не ўспрымаецца. Ось сюды, калі наводзіш, падпісваецца хата, сюды, калі наводзіш, нічога не падпісваецца. Яшчэ рэшткі верталёту. Божух, наколькі тут месца яшчэ. Халера. І ўсё цікава, і ўсё хочацца памацаць. Таму што яно ўсё відавочна будзе хтанічнае, і ўсё будзе біць нам у плечы сваёй хтанічнасцю. Давайте пойдзем захаваемся. Кожнага разу ты мяне пугаеш. Ну вось. Не рабі гэткіх гукаў, калі ласка. Ну што, пайшлі? Страшна, але трэба. Берем пісталет і ідзем цяпер трошкі ніжэй у параўнанні з тым, як хадзілі раней. Гэта што за кавалак мяса? Адтуліна ў зямле. Цікава, але не надта. Як тут зручна хадзіць, бачце. Супакойваючая музыка сціхла. Пачаўся хтанічны жах. Так, тут мы былі? Не былі. Бярэм. Чую сабакаў. Гэта нядобра. Стары сарай. А дзе? Там нейкія, глядзіце, дрэвы густыя. Матка боская, чаму яно варушыцца? Гэта галіны так варушацца, ці што? Якое непрыемнае месца. Стары сарай.
Дык а дзе? Вось гэта? Бачу капкан, сараю не бачу. Чую непрыемныя гукі. А, яшчэ капкан, глядзіце. Грыбочак. Там штосьці рыкае. Штосьці ламае. Бляха, як непрыемна. Штосьці ходзіць. Яшчэ пастку бачу. Хтосьці там ходзіць. І штосьці мне не надта хочацца з ім сустракацца. Насамрэч. Вось зусім не хочацца. Яшчэ яма ў зямлі. Таксама з кавалкам мяса. Глядзіце кагосьці. Усё тулава пакрытае карэннямі, з рота трычыць мёртвая яшчарка. У горле іх яшчэ больш. Аблутаць нельга. Ну і не трэба. І я і не хацеў, калі шчыра. Руіна. А во. Штосьці мне не падабаецца, як яно гучыць. Унутры дакладна штосьці ёсць. О! У наяўнасці вока. Оба. Нікога паблізу няма, здаецца. Унутры бачу гэты нарост, які ззяе. І бежим. О, чалавек-павук. Два чалавека-павука. Ух. Бачу яшчэ вока. Страшна, що піпец. Асабліва, калі яны крычаць гэтак. З'яму кавалак мяса, таму што мяса дае нам дадатковую броню. На даволі доўгі час. А нам яно зараз спатрэбіцца, таму што мы зараз будзем спрабаваць гэтае ўсё хараство лутаць. Вау! Няблага. Дзверы адчыненыя. Вау! Яшчэ пляшачку знайшлі. А ці можна па табе прайсці? Нельга, дарэчы. Але можна адмычкай адкрыць. Так, што нам зараз трэба зрабіць? Зараз нам трэба поставить себе ліхтара, а у нас нема ліхтара.
Катыняка якая, а? У нас няма ліхтара. Да цішэй вы, шо вы такія жудасныя? Вось гэтыя гукі. Так, там хтосьці ходзіць. Дарэчы, зноў нейкі туман прыпёрся. А, гэта як ты яго? Баншы. Штосьці нейкая невядомая халера, якая крычыць. І нам робіцца дрэнна проста калі мы гэтае бачым. Ці ты будзеш выходзіць? Так, возьмем дубальтовку. Божух наш робіцца. А, гэта тыя птушаняты, якіх яно кліча. Памятайце, нас аднойчы зжэрлі гэтыя птушаняты. О, здаецца, скончылася. Да хопіць рабіць гэтыя гукі. Ну страшна ж. Мёртвая ведьма. О, ліхтарык, дарэчы. Оставим яго сабе вось гэтак. Пляшкі бяром. Металлолом бяром. Ліхтарык. Ліхтарык возьмем замест гарэлкі. Мне падалося, ці... А, здаецца, у нас госці. Там сапраўды хтосьці ёсць. І гэты хтосьці да нас не тое, каб надта пазітыўна ставіцца. Тут нічога. Гэта што? Мёртвы дзёўбнуты. Я яго выпадкова застрэліў, ці што? Вось адсюль ішоў голас. У шафе хапае смачненькага. Зробім вось гэтак, мабыць. Таму што дроту цяпер у нас хапае. А, тут праход увесь гэты час быў. Ну там я бачу вока. Там не можа быць хтосьці, таму што там вока, проста вока.
А гэта што вось гэта вось што это шафа нейкая ці што? Ёсць не зразумела, калі шчыра. Шчыпцы. Шчыпцы гэта супер добра. Все вітанкі адні ідзе. Што мы яшчэ схопім? Мабыць, схопім. Ды нам усё адно насамрэч. У нас і паліва хапае, і драўніны. А там у нас нічога няма. І трэба бегчы да хаты, дарэчы, таму што ўжо хутка будзе скончвацца дзень. А мы тут швэндаемся сабе. Жэўжык, не падымайся. Давайте возьмем трошки вышэй, каб прыйсці ў знаёмае нам месцы. Вось тут мы ўжо, здаецца, былі. Прышпільнае месца. Мне нават трошки спадабалася. І усялякіх карысных рэчаў панабралі. І заблукалі. Халера, тут не прайсці. Капкан. Ледзь не папаліся. І тут не прайсці, да божухна. Вітанкі! Вітанкі, Ралев, вітанкі, рэйдеры. О, вітанкі, халера, дзікун. Адкуль ты тут узяўся? Усім вітанкі, як вашыя справы, як сёння паперакладалі. Зараз мы дабяжым, схаваемся, захаваемся і будзем жэрці шосьці зялёнае. Вось мы дома. Гэта было супер няўтульна, калі шчыра. Так, лямпу здымаем. Фух. У нас ёсць шчыпцы, трэба хуценька палепшыць варштат. Сёння мірагаловага пераклалі, калі гуляў. Ну так. Файна, малайчынкі. Драбавік з 8 набояў. А мы толькі пачалі фактычна. Вітаначкі, ціртхе. Чакаем, дужа чакаем, калі будзе гульня, таму што Disco Elysium я б таксама хацеў бахнуць, які марафон, ведаеце, на месяца 2, каб яго паступова, павольна праходзіць. Было б шыкоўна насамрэч. Так, пляшкі. Гэтай халеры даблклікі мяне забіваюць усё яшчэ. Адзін цвік. Так, гэта будзе на продаж, гэта мы зараз з'ямо, гэта на продаж. Мышка. Рамантуем старым савецкім спосабам, перыядычна б'ючы. Ай, халера. Інвентар актыўна скончваецца. Так, пісталет зараджаны, трэба ўзяць драбавік. Таму што ў нас ноч набліжаецца, а ўначы мы карыстаемся драбавіком. Дзякую, дзякую. Зараз мы падрыхтуемся, спынімся. Сёння ў мяне з чымсьці зялёным дужа добра, таму што ў мяне сёння канапкі, то бок кавалачак хлеба, котлетка, а зверху агурок. Так, відавочна чаёчак. Чаёчак з малачком, як заўжды. Арганізм зноўку штосьці не падабаецца. Што такое?
Ну, да котлетка бонусом. Я не кажу, что котлетка зеленая. Там у якости зеленого огурок. Так, пачынаем барыкадавацца. Дзе наша шафа? Ось так. На гэтым этапе гульні мы з вами актыўнейшым чынам выкарыстоўваем капканы. У нас па ўсяму дому раскідана зараз толькі 7 капканаў. Сем альбо больш. Таму мы зараз будзем сядзець і слухаць той, як яны спрацоўваюць. Гэта смачней. Ну, халера. Калі гэтае вуха яшчэ псуе дажджлівы настрой, то гэта зусім дрэнна. Ноч яшчэ не пачалася, можна ухапіць яшчэ халерку. Ау. Все, ноч, слухаем. Я сабе нават гучней зраблю, каб было чутно, як спрацоўваюць капканы. Халера. Агулам нам зараз не тое, каб надта важна, каб нас не забілі, таму што у гандляра мясцовага у нас ужо 3000 рэпутацый. 3000 рэпутацый, яны накопяцца, калі накапічваць, колькі атрымліваецца? 12 дзён. 12 дзён трэба не паміраць, каб сабраць 3000 рэпутацый. То бок нам агулам можна 12 разоў памерці і не клапаціцца абсалютна. Але мы будзем клапаціцца. Мы будзем бараніць нашу базу. Дарэчы, дождж скончыўся. Даволі ціха, шосьці падазрона. Ага, не чакаў. Скалапендры полезли. Прышпільныя варагі, яны з'яўляюцца менавіта пад нагамі. Гэта на той выпадак, калі хтосьці дае рады з барыкадаваннем, то бок разлічана на тых, хто схаваўся і не вылазіць. Літаральна у цябе пад нагамі гэтыя вырадкі прарываюць адтуліну, з якой вылазіць. І яны моцныя насамрэч, яны балюча робяць. Сноўку. Яшчэ кавалак мяса. Дарэчы, вось... А, блин, гэта ўжо сапсаваўся, халера.
Трэба нам, мабыць, паспрабаваць з іх шпуляць па іх шпуляць з пісталета, каб не вытрачаць набойчыкі на драбавік, таму што яны ні халеры не танныя і даволі рэдкія. Пакуль яны вылазяць, па іх можна нашпуляць з пісталета наўпрост. Хутка раніца. Калі зараз хтосьці вылезе, я нават па яму страляць не буду, таму што шкада набойчыкаў. Але заўважыць гэтае трэба, каб можна было ўхіліцца. Паўгадзіны засталося. Лезе. Хух! Дзень 46. Паўтары месяцы мы з вамі сядзім на балотах, і гэта кайфова. Так, гэты капкан не спрацаваў, гэты капкан не спрацаваў. Зараз пойдзем глядзець, што ў нас за гэтую ноч павытрачалася. Мы вытрацілі 2 набойчыка для драбавіка. Гэта сур'ёзная халера, таму што іх гандляры прыносяць 1 набойчык у дзень. Бачыце, зараз пакажу. У іх можна набыць 1 набойчык у дзень, то бок іх акумуляваць даволі цяжка. Ну, давайте набываць мяса аддамо, таму што яна нам не трэба. Зараз мы, дарэчы, яшчэ больш рэпутацыі з вамі набудзем, таму што мы шмат чаго прадамо. Так, яшчэ гэты набойчык. Пойдзем глядзець, што ў нас у скрынцы, таму што ў скрынцы ў нас проста да халеры чаго. Менавіта на продаж. Трэба будзе зараз папілаваць палены на дошкі. Трэба будзе зараз прадаць лязо для сякеры. Адно. Што нам трэба на драбавік сур'ёзны? Ага, нам трэба будзе набор для інструментаў, для вогнепальнай зброі. Корміш усё балота. Ну так. Не, ну я ўжо указаў, і мне не цяжка паўтарыць. Раптоўна ў гэтай гульні менавіта эканоміка файна прапрацаваная. То бок здарыўся апакаліпсіс, але эканоміка ўсё яшчэ працуе і працуе якасна цікава. Так, рогі прадамо, рогі нам не трэба. Мы не гэткія. Магазин. Ці ўвогуле у нас калі-небудзь будзе калаш? Я, шчыра кажучы, не ўпэўнены. Нам трэба яшчэ адні шчыпцы, каб прамацаваць варштат. На будучае трэба набыць набор для вогнепальнай зброі, і вось гэта вось што за гэта за халерка? Яна ёсць у гандляра, я бачыў. Вось гэта трубчасты магазин. Окей. Бліскучы каменьчык. Слухайце, а можа пакінем сабе трошкі гэтых магазинаў да калаша, таму што раптам знойдзем. І ў гэтым выпадку трэба, каб былі набойчыкі трошкі да іх. Бо хто ведае. Так, ці набываць гэта зараз, ці пачакаць. Ну, яно прыносіцца кожнага дня, таму насамрэч няма куды спяшацца. Няхай пакуль што яно ляжыць у гандляра.
3270 репутаций. Холера. Металлолом набудем. Пигулки, металлолом. Ножи можно продать. На холеру мне гэтыя ножи. Ну, сур'ёзна. Калі падпусціць занадта блізка ворага, то гэта ўжо дрэнна. Батарейки. Нож, пляшка с отрутой. У нас яшчэ, здаецца, ліхтарик быў дзесьці. Во, ліхтарик таксама на продаж. Мы яго знайшлі, у нас гэткі ёсць. А дзе ён, дарэчы? Во, вось ён. Два аднолькавых ліхтарика нам 100% не трэба. Таму один продаем. І серп, адкуль у нас серп? Я щось не зрозумію, я його випадково набив чи що? Откуль у нас серп? Дивно. Так, коктейли Молотова, рыдлёўка, лямпа, пігулки у ассортименте. Пігулки, походня. Походні треба використовувати, тому зберемо з собою. Пігулки складем. Так. Мишка. Не роби дабл-кликов. Їх насамрэч можна продать з одного боку, з іншого боку яны не тільки там наробяться, тому що ми робимо походні з бензину, і на одну походню використовується одна дошка, одна анучка, траціна каністри бензину. Уявляйте собі таку походню, у якої траціна каністри бензину і одна запалка. Ні халери собі. Так, зараз нам яшчэ трэба папілаваць палены, таму што яны там месца у нас займаюць занадта. Выкладзем дробовик. Так, у нас 6 штук паленаў. То бок на 6 рысачак трэба заліць. Ось так. Ну і рэшткі зальем сюдэма. Хоба. Ідэальна. Палены. Чому у нас мотус разделены? І мы яшчэ не чекнули, ці спрацавалі якія капканы. То бок трэба ўпэўніцца, што нам не трэба чагосьці падкласці новага. Сюдэма і застужка. Можна зрабіць яшчэ адмычку. Ось, таму што мы одну учора вытрацілі. Так, давайте паглядзім. Гэты капкан на месцы. Гэты на месцы, там, карацей, капканаў гэтай ноччу мы не страцілі, здаецца.
Давайте паглядзім, што ў нас тут такая. Гэты на месцы. Гэты на месцы. Усё окей. Гэтыя халера скалапендры насамрэч нашмат больш. Спакойныя, чым не здавалася. Шаноўны. Гэта ў нас, глядзіце, музыка сядзіць. Атручвае наўколле вакол сябе. Ён думаў, што мы не павернемся, але мы павярнуліся. Але нічога новага ён не кажа. І нас трошки атруціла. Трошки. Не страшна. Так, ну, здаецца, мы гатовыя да новага паходу. Зараз пойдзем далей у балота. Таму што месца насамрэч не разведана яшчэ да халеры. Вось гэтую руіну мы даследавалі, знайшлі там вядзьмарку. Яшчэ нейкі стары сарай мы не зусім знайшлі. Магчыма, да яго мы павернемся. І яшчэ аж вось столькі месца, куды мы яшчэ нават не хадзілі аніводнага разу. Супер буйная лакацыя. Па якой яшчэ швэндацца і швэндацца. Пісталет зараджаны. Што мы, мабыць, яшчэ возьмем з сабой? Паляўнічую вінтоўку, магчыма. Вінтоўка гэта добра, таму што яна шпуляе ў далечыню. То бок можна здалёк врагоў падбіваць. І яна, хутчэй за ўсё, піпец якая моцная. Пісталет у нас 200 каштуе, драбавік 200, а вось паляўнічая вінтоўка 400. На гэты момант і гэта ў нас найлепшая зброя. З іншага боку, найлепшую зброю цягці ў паход гэта такое сабе. Добра, нібыта ўсё окей. Да наступнай ночы падрыхтаваліся, трэба хіба што вось гэтую шафу вось гэтак павернуць. Во, вось гэтак. І ўсё, захоўваемся і ідзем далей на пошукі прыгод. З гэтай хатай, у якой была вядзьмарка, мы шмат часу страцілі. Але яно і не дзіўна, таму што месца страшнае было. Зараз пойдзем да старога сараю. Панеслася. Вось тут мы учора прайшлі. А тут прайсці нельга. Давайте трошки по гэтай дарозе пройдзем. Калодкі. Даследаваны. То бок тут мы былі. Але ўзялі толькі цвікі. Цёмны лес, шмат дрэў. У гэткія месціны мне ісці не дужа хочацца. А што гэта за месца, глядзіце? Бачу трактар. Ого, 6 металлолому. І тут, бачце, кветачкі. Кветачкі, а гэта што за
Кветачкі і вяночкі. Халера, тут купалі было. І гэта аж нейкі шлях, глядзіце. Ён нас вядзе вось сюды. А гэта ў нас што? А, гэта і ёсць гэтая хатка, якую мы знайшлі, але не знайшлі. Папарацькі, ветачкі. Но... Што гэта за месца? Папарацькі, ветачкі і агідная цвілая усялякая халера. А яшчэ гукі чуеце, якія непрыемныя. Так, нам тут дакладна трэба лямпа. Вось гэтак. Каб калі што, шпуляць пісталетам. Падлога пакрытая рознакаляровымі кветкамі. Нейкія свежыя, нейкія цвілыя. І дзверь зачынена на код. Окей. Сюды нам пакуль што нельга. І гэта добрая навіна. Нам сюды нельга, значыцца, пакуль што мы туды не пойдзем. О, глядзіце, што мы знайшлі. Гэта тое, дзеля чаго у нас у кішэнцы заўжды рыдлёвачка. О, ключ да падзямелля 21. То бок хтосьці, як і мы, шукаў праход і знайшоў, не халеры сабе. Дзякуй за набойчыкі, невядомы. У тачцы сляды крыві. Як добра, як прыемна, та божухна. Штось мне хочуцца адсюль бегчы, калі шчыра. Давайте пойдзем сцежкаю кветак, таму што сцежка гэтая, прынамсі, не гэтак заціснутая дрэвам, як все астатняе тутака. А сцежка яна адкуль? Давайте пойдзем да яе пачатку. Яна пачынаецца ось тутака, ці вось тамака. Не, там, здаецца, нічога. Цёмна і страшна. Хата на балотах. І штосьці рыкае ў хаце на балотах. Рэтрыт! Штосьці ідзе. Я чую, як штосьці чвякае. Давайте адыдзем і паглядзім на мапу. Ого! Вітанкі, пані Тацяна. А ў канцы пачвара, яка наш лыч пажрэ. Лёгка, таму што тут увогуле вакол небяспекі для нашага тулава, для нашага лыча ўсё і круціцца. Так. Ну, глядзіце, хтосьці ў працігазе. Хтосьці ў гэтае... Гля, да нас хтосьці бяжыць! Я ў цемры пабачыў, і штосьці мне максімальна не спадабалася. Хтосьці па нас бег. Хтосьці наўпрост да нас супер хутка рухаўся.
І мне гэта не здалося. Сыкатно, шо капец. Мы ўсё яшчэ... А шо там, глядзіце? А шо гэта, божухна? Штосьці нядобрае, калі я набліжаюся, яно паводзіць сябе не па-саброўску. Куды не зазірнеш, усё няўтульнае. Ага, чую. Заходзіць у ваду насамрэч рэч сумнёўная, таму што ёсць, напрыклад, у нас харацыны, і яны ў вадзе рухаюцца павольней за нас. Але пры гэтым у нас ёсць балацянікі, якія ў вадзе рухаюцца хутчэй за нас. Всё. Жудасная музыка скончылася, то бок. Менавіта вось гэты кавалак лесу, ён піпец які небяспечны. А тут такая трошки менш небяспечна. І мы адышлі ад хаты на мачарах, то бок на балоце. Гэта, дарэчы, цікавая рэч. У тым сэнсе, што опа, балацянік пабег. Я не ведаў, што украінскай мовай балоты гэта мачары. Гэта цікава. Ды дзе тая хата на балоце? За гэтымі дрэвамі нічога не бачна. Давайте паспрабуем прайсці наскрозь. Шукаем хату. Дзесьці тутака, згодна з мапай, у нас хата. А, харацын! Я згубіўся! Я захрас! Ой, не, гэта праход. А, вось гэтая хата, мы прайшлі. Супер выпадковым чынам мы прайшлі. Просто таму, што сцыкліва збеглі ад харацына. Гэткім чынам мы патрапілі куды трэба. Да, дарэчы, капкан. Генератор. А генератор там... О, у генератора і ёсць паліва, але я там чую ворага. То бок спачатку нам хутчэй за ўсё трэба разабрацца з ворагам і потым уваходзіць. Бляха, насамрэч нам ужо трэба да хаты бегчы. Што я маю вам сказаць? Давайте павернемся сюды пазней.
А! Болотяник. Наўпрост под ногами, холера. Бяжым скрозь дрэвы, не азіраючыся. Спужана, як маленькая дзяўчынка. І мне нават не сорамна. Так, вось мы побач з домам. Карацей, сёння дзень быў не надта прадуктыўны. Мы з вами панічна бегалі, баяліся ў лесе, але знайшлі тое, што трэба было знайсці. Гэта ўжо добра. І вось мы ў дома. Хух! Цяпер мы ведаем, што там менавіта харацын і балацянік. Не ўсё так проста. Так. Але ж у нас паліва, глядзіце, адно паліва трэба кінуць у кішэньцы, таму што яно нам спатрэбіцца, каб у той генератар заліць, які мы адрамантавалі. Паляніца. Ключ да пазямелля, а навошта ён нам? У яго нават вартасці 0. Давайте пакладзем яго кудысьці ў іншае месца. Мотус. Не ўпэўнены, што ён нам трэба. Так, ну і праз тое, што мы рыхтуемся да ночы, пачынаем ставіць усё начное. То бок набойчыкі для драбавіка, драбавік. Батарэйка. Сякера. Нібыта ўсё ок. І калі адштурхвацца ад колькасці клетачак, тут, глядзіце, у нас яшчэ вось столькі. І у нас ад новых рэчаў адкрываецца па 2, то бок яшчэ прыблізна 2-3 разы мы зможам палепшыць наш варштат. То бок, бляха, я ўпэўнены, што там будзе і аўтамат Калашнікава, і халера якая-небудзь гаўбіца. То бок тут яшчэ шмат чаго можна цікавага запхнуць. Але пакуль што ў наступны раз, калі мы палепшым, мы сабе зробім драбавік новы. На 8 набояў. Ля, у нас пігулак сабралося. Трэба актыўней, мабыць, карыстацца сякерай, таму што ў нас пігулак шмат, адпаведна мы можам біцца і хіліцца, біцца і хіліцца. Паспрабуем заўтра харацына злупашыць сякерай, каб не вытрачаць набойчыкі дарма. Так, сюды заліта, заліта. Сюды мы што? Сюды мы пакладзем... А, тут, глядзіце, у нас ужо цвікі і дошкі ляжаць, пра якія я забыўся. Цвікі і дошкі і фальшвеер. Капканы, капканы на месцы. Барыкады на месцы. Усё нібыта на месцы. Усё, чакаем ночы. Зараз будзе ўжо, бачце, вечарэць. Канапешка. Ваше здароўе. Галоўнае, каб не пайшоў дождж. Усё остальное окей.
будильник. І вось у нас о 7. То бок час запускаць генератор і барыкадавацца. Там гэтая халера зяе. Ну, гэтая халера зяе. Паспрабуем паставіць у хуткі доступ іголкі. І не будзем хапаць адразу драбавік. Спачатку паходзім з сякерай. І пачынаецца ноч. Это землетрус ці што? Ну ты здзекуешся ці што? Штосьці мне не падабаецца, што тут пачынаецца. Хтосьці ходзіць побач з хатай, зямля трасецца. Хтосьці ось не проста ходзіць, а тупае. Чуеце вось гэтыя гукі? Капец. З гэтага боку ў мяне капканаў няма. Таму калі там хтосьці палезе, будзе бяда. Яно прыйшло з'есці мой лыч. Ну, хутчэй за ўсё. Варыянтаў насамрэч няшмат. Я бачу прывідаў. У нас лямпы сёння дрэнна працуюць, бачце. Прывідаў, наколькі я ведаю, можна атагнаць фаерамі. Таму возьмем фаер. Да божухна, як яны тупаюць страшна. Хто гэта такія? Канкрэтна гэта я ўпершыню чую, літаральна. Ля прывідаў лётае. Трымаемся каля святла. Якая халера непакойная ноч. Ух, пустила. І вунь там ходзіць, і вунь там ходзіць. І гэта ўнутры хаты, літаральна за сцяной.
каля святла стаім. Які капец. Хутка раніца. Я спадзяюся. Во-во-во, ідзе гук. Чую гук раніцы. Паўгадзінкі засталося. О, кагосьці капканам прычавіла. Чую сабакаў. О! Вы бачылі? Вы бачылі, вось гэтая дзверь ужо адчынялася. І ў апошні момант нас уратавала. Але ж яно да вакна ні разу не падышло, там святло ні на што не попадало. Дык зараз паглядзі, вось. Хоба, гэты капкан спрацаваў. Гэты не. То бок да вось гэтага вакна 100% штосьці падыходзіла, таму што капканам яго прычавіла. О, і да гэтай дзверы, бачце, таксама падыходзілі, таму што шафу, якая стаяла вунь там, адцягнула аж сюды. Жосць. Так, вось тут усё окей. А вось гэты капканчык спрацаваў. Вось гэты стаіць. Тут усё добра? Здаецца, усё добра. Слухайце, будзе смешна, калі насамрэч гэта быў не вораг нейкі, а гэта проста музыка швэндаўся, таму што яму было нудна. Так, а як нам сюды прайсці? Тут у нас капкан стаіць. А, глядзіце, гэты капкан таксама не спрацаваў. То бок штосьці, нейкім чынам, не трапляючы ў капканы, адсунула шафу. Не халеры сабе. Ну, няхай яно гэтак і стаіць тады. Жосць нейкая. Шо гэта было? Не ведаю. Ух, але страшна. Але прыемна, што нічога да нас у выніку так і не прорвалося, і таму мы аніякіх рэсурсаў не вытрацілі. Набойчыкі ўсе, колькі іх было, столькі і засталося. Люблю гэткія выпадкі. Тая штука дакладна тупала. Ну так, прычым яна тупала літаральна па ўсёй хаце. То бок у навушніках было чудна, што яна была і ў пакойчыку, што праворуч, і ў пакойчыку, што на доле. То бок тупала паўсюль, але нейкім чынам не зачапіла аніводнага халера капкана. Так, набойчык, набойчык, набойчык. Пігулка. Пляшка. Металлолом. У нас ужо амаль што 4000. Що ти шукаєш? Черпак? А я не пам'ятаю, здається, я туди засунув. Так, десятамок. Ниндзя маленькая. Дык ты сколько як ниндзя. Высоко-высоко под столю. Так. Нема? Щось не пам'ятаю, куди я його засунув. Шмол ніндзя, ну так.
не шмол, а компактная. Мол. Я компакт. Так, набойчики пакрысе акумулююцца, это добра. Паляніцу з'ямо, каб яна месца не займала. А, мы ж яшчэ трубкі збіралі. Мы ўвесь гэты час трубкі збіралі, але мінулага разу забыліся, што мы іх збіралі. А куды я мог яго засунуць? Чё? А вон там под той, дзе відэльцы. Вось гэта няма? Не. Ух, так, пачакайце, трэба ўратаваць ніндзю. Я зроблю. Я вичку. Зараз. Можна так хутко. Тут надо достать ту вышку. Ні. А, снова. І все. Ось бачиш, як хутко. Ясно. Всё, я повернуўся. Фух. Уратавалі ніндзю, можна і самым паесці, паснедаць. А, мы толькі што паляніцу пахнули. Окей. Так. Трошки трэба заліць у гэты генер. І трошки взяць з сабой у той генер. Таму што ёсць імавернасць, што яно нам дакладна спатрэбіцца. Вось так. Адні пігулкі ў хуткім доступе, адні ў кішэнцы. Не, ў кішэнцы нічого не ляжыць, дарэчы. Ранкавая мітусня, здаецца, скончылася. А, давайте яшчэ паглядзім, што нам трэба на ось гэтую. Што я раблю? Навошта я штосьці зрабіў? Мне здаецца, паспеў адмяніць, але не ўпэўнены. Дабл-клікі мяне моцна раздражняць, ось зусім усю шанту. На гэты драбаш нам патрэбна... А, ну вось гэтае дуло у нас ёсць. Пілаваць зараз палены не будзем. Шо? Табе цікава, потым знойдзецца. Я памятаю, што ён у шуфлядку гэту не залазіў, я яго паклаў у нейкае новае месца. Куды? Не памятаю. Ну там было ўсё занята. Таму я паклаў у нейкае іншае месца. Ды хутчэй за ўсё не сакрэтнае, проста ў нейкае іншае.
Не, праграмку яшчэ не паспрабаваў. Таму што кожнага разу, калі гэта адбываецца, мне хочацца разбіць мышку, а не выкарыстаць праграмку. Таму я пра праграмку забываюся. У якое іншае? У нейкае іншае. Месца ты шмат. Таму і ось і згубіцца ў ім лёгка. А ці хапае ў нас і застужкі? Для чагосьці патрэбна была і застужка. Для чаго? А, вось сюды. Адна і застужка, то бок хапае. Газовы бак. А, вось, мы тут робім газовы бак, і потым яго напаўняем вунь тамака у нашым кампрэсары, які мы адрамантавалі. Нармалёва. Але для гэтага патрэбен сапсаваны грыб, то бок ён ужо будзе запраўлены, ці што? Штосьці не надта зразумела. Окей. Нібыта сабраліся. Зараз захоўваемся. Упэўняем... А, мы не паставілі новую капкану сюды. А шо гэта ў мяне адчынена? А шо гэта за баг? Халера, мы з вами спаймалі баг нейкі. Ну, що ж ти робиш? Гульня. Так, захоўванне у нас адбылося. Давайте паспрабуем перазайсці. Таму што непрыемна, непрыемна. Дарэчы, за ўвесь час, літаральна за ўвесь час, за ўжо амаль што 40 гадзін гульні, гэта першы баг. Першая багулінка. Гульня не надта добра аптымізаваная, але працуе яна файна. Гэта мушу адзначыць. Так, тудема-сюдема. Можа анучак узяць? Во, можна яшчэ адзін комплект анучак узяць, каб было роўна 2. Вось сюды пакладзем. Выдатна. Сёння пойдзем без імправізаванай дубальтоўкі. Але што паробіш? У нас ужо 14 набойчыкаў на вінтоўку паляўнічую. Выдатна. Так, сёння мы працягваем ісці вось у гэтую хату. Дарэчы, літаральна ў гэтую хату вядзе дарога. Бачце, яна вось гэтак ад нас і роўна вось у гэтую хату вядзе. Выдатна. Ну што, пайшлі? Страшна, але трэба. Гэта мы ўжо даслед... Халера, яшчэ нейкія калоды недаследаваныя. Які капец.
Вось мы столькі ўжо тут швэндаміся, я так і не зразумеў, яны спаўняцца, ці яны... Ці я проста гэткі няўважлівы. Во, вось тут гэты халера лес. Дзе за намі ганяўся Харацын. Вось сцежка з кветачкамі. І каб прайсці да той хаты, трэба зайсці дзесьці вось тутака. У нейкі халера праход сярод карэнняў. Вось тутак, калі не памыляюся. Не тутака, вось тутака, во, вось тутака. Там штосьці булькае, няхай сабе булькае. Пастка. Бляха, ледзь не патрапіў. Гэта свежая пастка, учора яе не было. Давайте заправим генератор, як збіраліся. Зальем усё. Нам не шкада. У нас запасы значныя, таму чаму бы і не. Яшчэ бачу пастку. Шо у нас под ногамі варушыцца? Гэта трава гэткая ці што? Яшчэ пасткі, божух, наколькі тут іх. Вось тут, божух, на яке яно жудасна варушыцца. Мёртвы чырвоны Глядзіце, гэтая скатыняка да нас бегла і памерла тутака. Ні халеры сабе. Як файна атрымалася. Гэта дужа добра. Ох, бляха! Скатынякі смярдзючыя, шо ж вы мяне лякаеце? Мне ж страшна. Барыкады. Барыкады гэта насамрэч добра, таму што барыкады хутчэй за ўсё хтосьці свядома паставіў. Шафа, у шафе газовый баллон. Так, гэта не ўваход. Я думаў, што гэта ўваход, а гэта не ўваход. Гэта выхад. І там хтосьці плёхаецца. Хто тут булькае? Вунь там, глядзіце. Балацянік плавае сабе. Ну, няхай сабе плавае. Мы туды не надта імкнемся. Тут яшчэ нейкі праход. Але выйсці там нельга.
Забаррикадованное в окно. Генер працуе сабе. Не, ну вы бачыце, якія скатыняцкія дабл-клікі. Нават дзвер адчынілася далёка не з першага разу. Так, поставим лямпу. Ось сюды. І возьмем пісталет у руки. Тут таксама кветачкі, то бок гэта адсюль хтосьці кветкі прыносіў вунь туды. Металёвыя дзверы зачыненыя, патрэбен ключ. Металёвыя дзверы зачыненыя. Нам падзякавалі за тое, што мы адрамантавалі генератар і дазволілі увайсці. Вітанкі, вітанкі. Сланы? Мы знайшлі сланоў. Гэта нехта паставіў барыкады, але ці цэлы ў яго лыч... Ну, з улікам таго, што ён у процівагазе, ёсць імавернасць, што ў яго ўвогуле няма твару. Слон. Гэта пані. Пані апранутая ў цяжкі знішчаны плашч, і голас прыглушваецца старым рэспіратарам. Салодкі пах цвілі. Не можаш казаць, ты страціў голас? За спіной жонкі хаваецца два дзіцяняты. Мы іх, дарэчы, бачым. Малодшы паглядае на мяне, сціснуўшыся ад страху. Старэйшы стаіць нерухома. Хто з іх якое, дарэчы? Ты не тутэйшы, я пазнала цябе. Магчыма, я і трымаюся збоку, але добра ўсіх ведаю. Тваю пысу я б, напэўна, не змагла забыць. Дзякую, дзякую. Малодшая дзіціна працінае мяне поглядам. То простое бясовае паветра, маеш такі твар, ведаеш? Казалі, напэўна, так ж не можаш, бо калі б ты ўвайшоў праз лес, то вусны ў цябе б не закрываліся б. Новы запіс у журнале это самое, сям'я ў кіслародных масках, не халеры сабе. Прыгожыя у нас дрэва і палі, прыгожыя кушчы квітнеюць той пары року, але няхай прыгажосць нашай зямлі не ўводзіць цябе ў аману. Паміж дрэў хаваецца сапраўдны д'ябал. Ён пранікае праз рот і нос. Вось таму яны апранутыя ў маскі. Старэйшае дзіцё моцна сціснула руку матці, не адводзячы погляду ад чагосьці на сцяне. І што, будзеш тырчаць тут як копаны? Я ведаю, ты чагосьці хочаш, кляты д'ябал. Ад нас ты нічога не атрымаеш, я не давяраю табе. Крываморды, чуеш? Я не давяраю нікому, хто дыхае гэтым брудным паветрам. Жонка інтэнсіўна паглядае на мяне праз растрэсканае шкло маскі. Гэта ты забраў майго Марціна? Ты яго ўкраў? Кажы! Не, гэта немажліва. Гэта немагчыма. Дурнік пайшоў, больш не павярнуўся. Балбытаў цэлымі днямі, што бабця возьме яго па грыбы. Не ведаю, адкуль ён гэтае. Я паўторала яму, што не можна выходзіць за межы будынку, што д'ябал яго спаймае, здыме маску і заб'е. Я пайшла яго шукаць, але
Опусціўшы галаву, яна прыглядаецца да мёртвых мух, што прыклееныя да яе плашча. І халеры сабе. Хочаш здабыць мой давер, тады прывядзі да мяне Марціна, майго дурненькага Марціна. Знайдзі яго і прывядзі да мяне. І мы атрымалі новы квест. О, вось ключ ад яго пакойчыку. Апошнім часам ён праводзіў там багата часу. Магчыма, знойдзеш, што дапаможа яго адшукаць. У нас ёсць пабочны квест. Выдатна. Дарогу, якая у нас на фотаздымку пазначана, лес паглынуў 3 гады таму. Яна вяла да нашага сяла. Я хадзіла ёю да школы. Ты такі ж, як гэтыя звяр'яцелыя, што блукаюць па лесе в пошуках невядома чаго. Калісьці іх было больш. Цяпер, напэўна, паўміралі з голаду. Я памятаю, што 10-2 гады таму з'явіліся тут непадалёк. Было іх трошкі больш, чым 20. Яны ішлі за тройкой дзівакоў, што былі апранутыя ў старое драннё. Яны спыніліся на балотах, там вот паміж дрэў. Яны глядзелі за нашаю халупаю, проста ў вокны мне заглядалі. Я ўжо думала, што яны хочуць скрасці маіх дзяцей або якую-небудзь іншую крыўду ўчыніць. Але калі настала ноч, я страціла іх з поля зору, зранку ўжо нікога не было. А 3 дзівакоў гэта хутчэй за ўсё вось тыя нашыя гандляры. І яны галоўныя ў кагосьці, штосьці дзіўнае. Акром гэтых 2 і Марціна жыве з намі яшчэ адзін мой хлопчык, мой найбольшы скарб, благаславёнае дзіця. Яго любоў напоўнівае нашыя бакі чыстым паветрам. Мы яму за гэта бязмежна ўдзячныя, за чыстае паветра, за бакі, за гэтыя файныя маскі, а таксама за кнігу, у якой д'ябал паказаў сваё сапраўднае аблічча, раскрыўшы свой страшэнны план. Капец, у іх тут складанае жыццё. Штосьці выбухнула ў паўночнай частцы балот, аж земля трымцела. Штосьці выбухнула ў паўночнай частцы. У паўночнай. Давайте яшчэ паглядзім, што яны могуць нам сказаць. Наймалодшая дзіціна, што стаяла за плячыма жонкі, нарэшце перабарола свой страх і зрабіла маленькі крок у мой бок. Адзін малы медведзік супчык сабе еў. Прыйшоў да мяне другі. Жонка так лупанула хлопца ў патыліцу, што аж капюшон гумавага плашчу прыкрыў яму шкло маскі. Не зараз, не пры чужых. Якія халера мядзведзі? Тут водзяцца мядзведзі? Ну, тут ёсць ласі, тут ёсць ваўкі, ёсць сабакі, ну, то бок і гэтыя, і трусікі ёсць, адпаведна, і мядзведзі могуць быць. Але я спадзяюся, што не будуць. Так, давайте прыбярэм лямпу з нашага пояса і пачытаем, што мы сабе за запісы зрабілі. Так, ох, не халеры сабе. Паламаны кампрэсар. Гэта мы ўжо адрамантавалі. Пакінуты журнал, дзякуючы яму мне атрымалася адзначыць на мапе размяшчэнне села з дрэвам. Ну, гэта мы ўжо ведаем. Дыры.
Я знайшоў мапу з пазначанай лакацыяй, што завецца дыры. Магчыма, варта пераверыць. Ну, так мы яшчэ туды не дабраліся. Дыры, яны найдалейшая, найаддаленейшая ад нас лакацыя. Гэта будзе ні халера не блізка. Выбух, штосьці здарылася на мясцоваму сметніку ў паўночнай частцы балот. Гэта тое, што ноччу адбылося, я не зразумеў. Тое, што ноччу адбылося, калі ў нас траслася зямля, гэта быў выбух. А, не, гэта тое, што нам распавялі вось зараз. Таму што яно ідзе адразу пасля аповедзі пра згубленага сыночка. Сям'я ў кіслародных масках. Я сустрэў сям'ю, што жыве ў забарыкадаваным будынку на балоце. Гэта паненка і двое дзяцей. Іхнія абліччы прыхоўваюць шчыльна апранутыя кіслародныя маскі. Жонка сцверджае, што паветра ў лесе атрутнае, таму яны дыхаюць кіслародам з бакаў. Жосць. Малюначак прышпільны. Так, окей, зараз паглядзім. Вопратка, бяром. Да бяры. У шафе у нас мотуз. Фельдшверы не будем браць, таму што у нас дождж пайшоў, халера. А дзе яшчэ пакойчык? Тут дзесьці мусіць быць яшчэ пакойчык. А, во, ось тут у нас зачыненая дзвер. Выкарыстаць ключ. Штосьці нейкае непрыемнае тут месца, глядзіце, ўсё цвілое. У вопратцы у нас грыб хімерны. Малюнкі. Дзіцячыя малюнкі. На малюнках мы бачым грыбных чалавекаў. Мы ўжо ведаем, што на балотах у нас жывуць грыбныя людзі, але складана сказаць, ну, у тым сэнсе, што тыя, што нам сустрэліся, яны неразумныя. Але хлопцу, як я зразумеў, сустрэліся разумныя. І ён пайшоў да іх у госці. Невялічкая мапа. Прымітыўная мапа. Зараз паглядзім, што за ён. Што там за яно, зараз чэкнем. З Андердарку прыйшлі міканіды. Ну, я думаю, што ў гэтым Андердарку яно і блізка не такое кайфовае, як тутака. Таму што тут яны лютыя. То бок у той момант, калі з зямлі падымаецца нейкі гуманоід і бяжыць на цябе, каб выбухнуць, гэта тут, ну, дужа добра зроблена. Мне супер падабаюцца мясцовыя, ну, як ворагі. А калі гэта яшчэ і літаральна нейкая, умоўна кажучы, цывілізацыя тут ёсць грыбная, то я ў захапленні. Так, прымітыўная мапа. У хаце сям'і ў кіслародных масках я знайшоў прымітыўную мапу. Яе павінен быў зрабіць хтосьці з дзяцей. Яна дужа неточная, незарабна намаляваная. Выглядае так, што дзіцяна намагалася з яе дапамогай паказаць нейкае месца. Я абвёў на сваёй мапе тэрыторыю, дзе найімавернейша знаходзіцца гэтае месца. Ён пайшоў у грыбы, па грыбы ці да грыбоў. Хутчэй за ўсё, усе тры варыянта дакладныя. Ой, глядзіце, як я файна абвёў.
Літаральна вось менавіта тое месца, якое мы аніяк не даследавалі за ўвесь гэты час. Вот дзесьці тутака згубіўся хлопчык. Выдатна. Што можна сказаць? Выдатна. Дарэчы, я тут падумаў, а ці варта нам бегчы да хаты, ці можна тут пераначаваць? Каб потым зранку адразу пайсці і даследаваць гэтае месца. Бо, як я і казаў, вось гэтая апошняя частка, што ў нас засталася, яна найаддаленейшая ад нашай базы. Было б зручна насамрэч. І тут металічныя дзверы адрозніваюцца ад звычайных дзвярэй тым, што іх нельга разбіць. Адпаведна, калі хтосьці да нас прыйдзе, ён да нас не праб'ецца. Але ў іх няма печкі. Тут жа яшчэ ёсць той нюанс, што на нашай базе ёсць печка, якая абараняе нас ад гэтае самае, ад усялякага злога. І нават нягледзячы на тое, што яна нас абараняе, кожнай ночы здараецца штосьці дрэннае. А тут печкі няма. Адпаведна, гэтае штосьці дрэннае будзе здарацца яшчэ больш актыўна. Ну, шчыра кажучы, я нават не ведаю. Тут яшчэ і дождж пайшоў, халера. Дзе тут праход? Бляха. А, во, вось гэта хутчэй за ўсё. Супер схаваная база. Я яе знайшоў выключна выпадкова. А, і тут яшчэ незразумелае штосьці адбываецца. Гэта вось барыкады з таго боку. Шо гэта? Халера яго ведае насамрэч. У гэтым балоце мы бачылі балацяніка. Таму надта тут швэндацца не будзем. Проста наступнага разу пройдзем міма. А зараз трошкі не наўпрост будзем рухацца ў бок хаты. Дарога. О, трактор. Бляха, нам няма куды пакласці бензін. А гэта хутчэй за ўсё у нас лесапілка. Мы прыйшлі да лесапілкі, так. А тут можна ўначы застацца ў бункеры, якім... Альбо не, хата фіксаваная, але насамрэч можна. Можна застацца дзе заўгодна, галоўнае, каб былі крыніцы святла. Проста што без гэтай печкі яно будзе нашмат больш небяспечнае, чым з ёю. Але мы аніводнага разу не спрабавалі насамрэч. Мы кожнага разу вяртаемся да нашай печачкі, таму што сыкатна. Гульня аніяк не выбачае памылак. Знішчае проста ушчэнт. Давайте паспрабуем прайсці на захад трошки. Грыбную паляну знайшлі. А дзе ў нас грыбы?
Паляну бачу, грибоў не бачу. Гэта вось тое? Штосьці тут незразумелае. Здаецца, мы знайшлі тое, што трэба было знайсці. Гэта выглядае як грыбны горад. І здаецца, мы яго знайшлі. Карацей, зараз бяжым да хаты, пасля чаго на наступны дзень прыйдзем на грыбную паляну. Ноч пачынаецца роўна ў 8. Кожнага дня роўна ў 8 у нас наступае максімальна начная ноч. Ведаеце што, я нават зараз спрынт уключу, каб хутчэй дабрацца да хаты. Бо мы ўсё ж такі дужа далёка. Скончыўся дождж. Скончыўся дождж, гэта добра. І у нас здох фонарик, ліхтарик. Зараз мы яго перазарадзім. Ось тут мы разабраліся з сялянамі. Нябожчык. А вось так выглядае яма, з якой, калі з зямлі падымаецца грыбны чалавек. То бок ён вось гэтак ляжыць, расце сабе расце, а потым падымаецца, бяжыць у нас, вось гэтак і выбухае. Вось гэта ягоныя рэшткі. Мёртвы грыбны чалавек. Мы яшчэ ніводнага разу ад іх не пашкодзіліся, таму што кожнага разу адбягалі своечасова. Але кожнага разу назіраць гэта прышпільна. Гэтая дзірка спецыяльна для мяне. Ну, не выбачае, гэта на наступным узроўні складанасці. Абмежаваная колькасць жыццяў. Так, так. І колькасць жыццяў можна павялічыць, з'еўшы эмбрыён. Так, дзе мы? З якой такой халеры мы тутака? Мы мусім быць не тутака. Я зноўку прамагу. Мёртвы чалавек-павук. Што гэта ляжыць? Сапсаваны грыб. Не, гэта нам не трэба. Супер лёгка заблукаць у гэтых вашых балотах. Просто піпец. Супер дакладнае палессе. У гэтым сэнсе амаль што дакументальна. О, вось мы прыйшлі да хаты. Вось ён наш кампрэсар. Вось ён мёртвы гандляр. Вось мы дома. Так, генератор запраўлены. Бярэм драбавік. Грыбочак. Ну, давайте з'ямо грыбочак. Драбавік, газовый бак, дзіўнае мяса. Паспее сапсавацца, на жаль. Паходня, палена, цвікі, каністра. А дзе драбавік? А, я яго ўжо ўзяў. Ось так, металлолому. Экстра мы набрали пипец колькі. Мы зараз можем капканамі абкласціся з усіх бакоў. Ідзі ў сраку нехта. Зноўку з камеры нейкія званяць. Падчас стрыму. Забаніць бы вас. Так. І зараз будзе ноч. Махляры клятыя. Ну так. Вось зараз
будзе 7 гадзін, у 7 гадзін мы ўжо падрубаем наш генератор, пачынаем барыкадавацца, і ў 8 надыходзіць поўная цемра, і мы ўжо стаім, ціснемся да сцяны і баімся. Все, можно запускаться. Так, шафа. Тягнем яе сюды. Зачыняем дзверы, гэту шафу. Ось так. Все. Ля, мы забыліся паставіць з гэтага вакна капкан. Штосьці заўжды забываецца. У гэтым вакне гэтае вакно ў нас ніяк не абароненае. Таму чакаем з гэтага боку што-небудзь няпростае. Пастаў унутры, дык яго зрабіць можна толькі на варштаце. То бок, каб яго зрабіць, трэба зазірнуць вунь туды. А, дарэчы, трэба з'есці кавалак мяса, пакуль яно яшчэ не сапсаванае. Ты як сабе уяўляеш на хаду рукамі зрабіць капкан з металалому? Не, для гэтага патрэбны варштат. Сыкатна. Все, ночь. Не. Яго нават нельга стрыгерыць, нават калі ты сам яго можаш. Калі ты сам паставіў, яго потым прыбраць нельга, яго можна толькі разабраць. Штосьці чвякае леваруч і праваруч. Гэта так тут мясцовы баланс працуе, то бок, каб зрабіць капкан, трэба 3 металалому. Калі мы разбіраем капкан, мы атрымліваем 1 металалом. То бок ставіць увечары і падымаць зранку яно неэфектыўна, неэканомна. Штосьці там чвякае у правым вуху. Жорсткая металаломная эканоміка. Я ўжо сёння ўзгадваў, эканоміка тут піпец якая прапрацаваная. Тут увогуле ўсё даволі прапрацаванае, але ось для мяне было нечаканасцю, што эканамічная сістэма тут піпец якая глыбокая. То бок з гандлярамі ось это увесь варушняк, ён досыць цікавы. Не стонкс. Ну, так які можа быць стонкс у апакаліпсісе? Штосьці падазрона ціха. Хутчэй за ўсё зараз будзе што-небудзь супер непрыемнае. А, вось я і казаў, полтергейст. Полтергейст і землятрус. Не варушыся. Ноч ідзе хутчэй за дзень прыблізна ў 2 разы. І ці нават яшчэ хутчэй. І гэта супер добра.
Конечно, уже. Ночью пипец як тяжко бывае. Опа. Хтосьці потрапіў у капкан двойчы. Хтосьці разламаў шафу. Хутка раніца, я спадзяюся, што мы паспеем не вытраціць набойчыкі на кагосьці, хто прорвецца да нас. Паўтары гадзінкі засталося. Гэта што за гукі такія? Яшчэ капкан спрацаваў. Сыкатна, шо пипец. Все спокойно. Капканы руляць. Капканы суперэфектыўныя, як вы бачыце. Хтосьці, падаецца, сабраў усе капканы праваруч і падох. Зараз у гэтым упэўнімся. Шафу адсунулі. Хтосьці з гэтага боку быў, таму што шафа адсунутая. Так, гэты капкан спрацаваў. Той капкан спрацаваў. І гэты капкан спрацаваў. А вось той не, то бок хтосьці ўвайшоў праз гэтае вакно, папярэдне яго разбіўшы, прайшоў сюды і тут падох, таму што гэта вось 3 капканы на ім спрацавала. Ужо другая ноч даволі спакойная. Так. І я абсалютна не супраць, калі шчыра. Мне падабаецца. Але, ну, бывае па-рознаму, таму што вось на мінулым стрыме ці на пазамінулым была ноч, калі да нас прыйшло 5 чалавекаў-павукоў, разбіла нам усё і падохла ад нашага драбавіку, але, то бок, мы вытрацілі 5 набойчыкаў для драбавіка і потым вытрацілі шмат дрэва, шмат цвікоў, каб усё адрамантаваць. Так, проста яна стаіць у праходзе, і каб з ёй узаемадзейнічаць, трэба аву. Перыядычна тут узнікае такі прышпіл, што калі штосьці над чымсьці, трэба неяк пераключаць вось гэтую узаемадзеянне, а я так дагэтуль не зразумеў як. То бок тут з'яўляецца піктаграмка, што ўверх-уніз, то бок можна пераключацца. Але як, я ўсё яшчэ не ведаю. У нас дагэтуль яно не атрымалася. Шаноўныя, як вашыя справы? Так, набойчыкі. Газовый бак прадамо. Паходню... Не, цэлую паходню пакінем. Гэтую прадамо. Анучкі можна прадаць, мабыць. Палены гэтыя. Металлолом бярэм. Што яшчэ можна ўхапіць? А, мы ж збіраем трубкі, халера. Ледзь зноўку не забыўся. Раз на 2 дні мы акумулюем дастаткова ресурсаў, каб зрабіць імправізаваную дубальтоўку. Даволі танная, але пры гэтым моцная і каштуе няшмат. Так, капканы. Нам сёння трэба паставіць будзе да халеры капканаў.
Халер даблклікі. Зараз я яшчэ раз бахну па мышы. Лут не атрымалася забраць. Ну так. Так. Але бывае, але што паробіш? Раніца яна прыбірае ўсё. І лут, і варагоў. Таму я насамрэч не супраць. Гэта таксама своеасаблівы баланс. Так, мы працягваем акумуляваць набойчыкі. Што нам можна прадаць? Насамрэч лязо ад сякеры нам ні халер не патрэбнае. Няхай тут працягваюць ляжаць набойчыкі. Мёртвы пацук, файная рэч, але таксама прадамо, мабыць. Што яшчэ можна прадаць? Мотуз одну штуку прадамо. Пігулкі, паліва. У нас, бачите, 3600 рэпутацый. Мы супер забяспечаныя. Не-не-не, гэта не-не-не, не чапай. А бачу, 4000. Жосць. На пачатку гульні аб гэткім толькі марыць можна. Таму што на пачатку гульні за выжыванне ўначы нам даецца 100 рэпутацый. Гэта галець хапае, каб пакрыць вытраты на паліва і дошкі. Так, дзякуючы спакойным ночам у нас пакрысе збіраецца запас набойчыкаў, гэта супер добра. Гэта значыць, што калі здарыцца якая-небудзь бядовая бяда, у нас будзе чым адбіцца. А вось батарэйку, дарэчы, трэба ўзяць. Мы зараз швэндаліся па лесе і падвытраціліся. І, мабыць, і ўсё. Все, пойдзем з вами зараз расстаўляць капканчыкі. Нам колькі трэба? Раз, два, тры, 4 плюс запасны 5. Хоба. Во, і месца вызвалілі. І ноч перажылі спакойна. Пайшлі ставіць. А, яшчэ трэба ўзяць дошкі, каб забарыкадаваць то, што трэба забарыкадаваць. Адмычкі? А чаму адмычкі тутака? А, я ўзяў фальшвер і выклаў адмычку. Мы учора ўвесь дзень хадзілі без адмычкі. Гэта было б дужа крыўдна, калі б мы не заўважылі, што ў нас няма, таму што нам трэба было б штосьці адчыніць, а мы не змаглі. Пасунем шафу на месца. Гэтую шафу, хутчэй за ўсё, пасунуў таксама нейкі полтергейст, таму што ў той дзень шафа пасунулася, а капканы не спрацавалі. Вось так. Гэты капкан на месцы. Цяпер тутак оставим капкан. Тутак оставим капкан. Тут, дарэчы, можна адрамантаваць дзвер нармалёва зрабіць, але няхай. Гэтае вокно барыкадуем. І таксама ставім капкан. Выдатна. І яшчэ вунь тамака у нас не было капкана. Гэты на месцы.
А вось тут мы забыліся паставіць. Ось так. Эть. Барыкада нармалёвая, дзверы трошки пашкоджаныя. Я бачу, барыкаду трошки пабіла. Хтосьці ўсё ж таки намагаўся там увайсці, але у яго не атрымалася. Вокны нармалёвыя цэлыя, дзвер цэлая. Гэтая шафа таксама трошки пабітая. Ну, агулам окей. Зараз сюды пакладзем рэшткі дошак, цвікоў, фальшвеер і капкан. На ўсялякі выпадак няхай тут таксама будзе. Ось так. На всялякі выпадак яшчэ возьмем батарэечку. Ось сюды. Выдатна. Чым больш набойчыкаў, тым мне спакайней. Ужо 15-16 на вінтоўку, 13 на драбавік, 14, калі ўлічваць тое, што зараджанае, і на пісталет да халеры. Выдатна. Так, і сёння мы з вами збіраліся ў грыбны горад. Гэта будзе спакайней прабегчы вось гэтак, таму што тут пачышчана, так бы мовіць, тут спакойна, ці лепш вось гэтак прайсці. Што ў гэтай руіне было, я не памятаю. Ці мы яе зачысцілі, ці не. Окей, пойдзем наўпрост. З гэтага боку падыдзем. Тым больш, што вось у гэтай мясцовасці мы яшчэ не былі, і цікава будзе паглядзець, што там. Вось тутака у нас ёсць яшчэ варагі вакол хаты ў мачарах. Іх трэба будзе забіць. Так, мы ж закінулі ўсё, што трэба. А не. Незапраўлены генератор. Гэта нядобра. І плюс я яшчэ не ўпэўнены, ці я выключыў генератор вось на той хаце ў мачарах. Мы калі адтуль пайшлі, мы выключылі генератор, хто памятае? Таму што ёсць імавернасць, што не. Давайте возьмем яшчэ паліва. Просто на ўсялякі выпадак. Ось. Адкуль у нас серп? Адкуль у нас серп, ідзе мой ліхтарык ваенны? Я штосьці не зразумеў, алё. Гэта зноўку праз гэтыя дабл-клікі ў нас здарылася нейкая лухта? Не, тут я не бачу ваеннага ліхтарыка. Але серп я, відаць, усё ж таки набыў. Бляха. Гэтая мышка мяне забівае. А дзе ліхтарык? Вось ён. Нармалёва. Ужо другі раз я выпадкова набываю серп. Гэта праблема мышкі. Так, у мяне мышка робіць дабл-клікі. У тым ліку ў іншых гульнях.
Я ж кажу, у гэтай гульні за ўвесь час за 40 халера гадзін мы пабачылі толькі адзін баг. Аднойчы ў мяне засталася менюшка печы пасярод экрану, нават калі мы ад печы адышлі. Так, нармалёва. Ну, слухайце, калі там у нас грыбны горад, ёсць імавернасць, што там будзе атрутна неяк. Таму што грыбы у гэтай мясцовасці яны досыць небяспечныя. Добра, пайшлі. Тыгдык. Яма с кавалком мяса. Мертвое штосьці хтосьці. Тут мы ўжо былі. Тут мы, здаецца, ўжо ўсё даследавалі. Ці не? Штосьці... Не. Штосьці, здаецца, мы там не дадаследавалі. А як мы ўвесь час тут швэндаліся і не заўважылі, што тут у нас... Скотыняка смярдючая. Просто мёртвы дзікун цяпер. Шафа, то бок ён хаваўся, глядзіце, вось гэтак. Нябожчык з ліхтаром. Яшчэ паліва знайшлі, да божухна. Запалкі таксама возьмем. Вось гэта выглядае як схованка, але не, гэта не схованка. І скрынька, якая дужа павольна адчыняецца, у ёй бліскучы каменчык. Выдатна. Мы яшчэ не адышлі дастаткова далёка, таму давайце павернемся. Таму што ў нас раптоўна зноўку амаль што цалкам забіты інвентар. Прышпільна, літаральна пад хатай. Не заўважылі нейкі невялічкі будыначак. І лезь не здарылася бяда. Запалкі. Пляшка пустая. Дрын. Лямпа няхай будзе з намі. Лямпа рэч карысная. Капец. Столькі усялякіх смаколікаў, што літаральна няма месца пад усё. Ау! Я трошки атруціўся. Дык а як іх не чапаць? Пюрбай. Ты ідзеш і проста бачыш, што вось гэта штосьці файнае, вось гэта штосьці карыснае. А вось там халера карацын соўкаецца. Алло, шаноўны? Ідзі сюды. Ідзі сюды, прыгажончык. Ідзі сюды, скатыняка. Што ты там ходзіш? Дзе ён? Ёсць кантакт?
Да пня табе ў сраку. Ідзем знаёміцца. А! Бачите, як цяжка іх заўважыць у лесе. Опа. Глядзіце, што мы знайшлі. Яшчэ смаколікаў. Капец нейкі. Так. Чалавек, які не чалавек. Грыбочки, грыбочки. Ай, ледзь не наступіў, дарэчы. Гэта што за мясцовасць? Неяк цёмна і страшна. Вось тут мы ўжо былі, я бачу, таму што хтосьці уляпаўся ў грыбочки. Гэта значыць, што мы тут ужо былі. Так. Ці будуць тут балотнікі? О, дарэчы, мы ўжо побач з гэтым халера горадам. У паветры адчуваецца інтэнсіўны салодкі пах грыбоў. А дзе? Гэта вось гэтая зямля? Грыбная. Відаць так. Бачце, якія грыбочки здаравенныя памерам з дрэва. Уважліва глядзім, каб нас не атручвала. То бок, давайте мы зараз выйдзем, паабследуем мясцовасць. Мы тут, здаецца, былі. Вось тут у нас будем лічыць уваход. Там штосьці варушыцца. Грыбочки, глядзіце. Ох, якія грыбочки. І мы бачым плот. Гэта плот, а гэта будыначак. Атрутныя грыбы. Дзень добры. Бляха, колькі тут грыбоў. А як тут нам прайсці? Я не ўпэўнены, што тут можна прайсці. Таму што ўсё ў гэтых грыбах. А, можна ў окно влезці. Хімерныя грыбы выдатна. Дзень добры. Яшчэ грыбочки. Канкрэтна гэтымі грыбочкамі я магу харчавацца. Карацей, тут усё ў грыбочках. Літаральна ўсё. Дзень добры. Грыбная бабуля. Спадарства. Гэта трэба прадэманстраваць. Я мушу адключыць
Чатик мушу отключить. Усё, карацей, трэба падключаць, каб вы пабачылі гэтую прыгажуньку. Грыбная бабуля. Зараз мы з ёй паразмаўляем, я павярну ўсё на месца. Так. Старенькая спіць на крэсле гойдалцы. Глыбокі, спакойны сон. Паміж яе сівога волосся растуць сакавітыя грыбочки. Спрабаваць сарваць аднаго грыба з галавы ці абудзіць? Не, ну давайте для пачатку пазнаёмімся, а потым ужо будзем пераходзіць на настолькі інтымнае ўзаемадзеянне. Таму што гэта, ну, не той, каб проста справа ўнізе. Ну, магчыма. Там звычайна праблемы нейкія. Ну, у сэнсе ворагі. Часцей за ўсё мы намагаемся зрабіць так, каб ворагі былі ніжэй за нас. Не, так я подумаю. Давайте абудзім паненку. Старенькая павольна расплюшвае вочы. Пэўны час глядзіць перад сабою пустым поглядам, аднак урэшце рэшт заўважае нас. Яна, бачце, нават цыгарку паліць. Таксама грыбную, відаць. Стоп! Ты не... У пустых вачах загараецца запытанне. Я не чакала гасцей. Яна нервова глянула на замкнёныя праваруш ад яе дзверы, пасля чаго аглянула укрытую грыбамі хату і трошкі заспакоілася. Разумею, што ты не скажаш мне, чаго хочаш. Табе штось патрэбна, калі стаіш перада мною, так? Ага. Дуже цікавыя варыянты ў нас. Я бачу, што мы можам з бабулькай зрабіць. Бабульку мы можам паказаць пальцам на замкнёныя дзверы. Можам яе зжэрці, альбо можам нічога не рабіць. З'есці лыч варыянт, ну, літаральна, зжэрці бабульку. У нас гэтае праходжанне атрымліваецца трошкі злое, але ну не настолькі ж не да таго ж, каб адразу аж зжэрці. Ну, мы сюды прыйшлі не проста. Мы сюды прыйшлі шукаючы хлопчыка, якога, ну, ось, гледзячы на знешні выгляд бабулькі, яна выглядае як тое хтосьці, хто скраў гэтага хлопчыка. Я не воўка бабулькамі харчавацца. Ну, у нас літаральна зараз ваўчыны шлях. То бок мы атрымалі ачыўку ваўчыны шлях. Таму мы бліжэй да ваўка, чым калі б не былі ваўком зусім. Але ўсё ж такі для пачатку давайце паспрабуем вырашыць мірным шляхом гэта ўсё. То дзверы да пакойчыку, не пхай туды свайго носа. Там нічога не мае. Павяртайся, калі узгадаеш, што табе ад мяне патрэбна. Зжэрці бабульку, паказаць прадмет. Мы можам ёй паказаць тыя дзіцячыя малюнкі, што знайшлі ў пакойчыку. І гэта будзе ў нас як уліка. Старенькая бярэ малюнкі
На яе абліччы з'яўляецца шырокая беззубая посмешка. Ты для гэтага сюды прыбыў? Жонка падняла погляд на дыравую стэлю халупы і закрывае вочы. Я думала, што ты такі, як той воўк з той дзіцячай казачкі, ну той, што хацеў бабцю зжэрці. Бач, П'юрбай, мы не такія. Сапраўды. Але, магчыма, мы цябе зжарэм, май на ўвазе. Расплюшчвае вочы і глядзіць на замкнёныя дзверы пакойчыку. Некалькі дзён таму тут з'явілася дзіцё, хлопчык. Ён думае, што я яго бабуся. Паненка задумалася так, што намагаецца штосьці прыгадаць. Бабусею? Ён быў дужа знерваваны, раз за разам паўторваў якісьці вершык. Ён схаваўся ў кутку і, напэўна, прасядзеў там увесь дзень і, здаецца, ўрэшце рэшт саспакоіўся. Нібыта добра сябе адчувае, малюе. Здаецца, яму нават падабаецца маляваць, але гэтыя яго малюнкі зусім нейкія не дзіцячыя. Мне з ім тут дужа добра. У яго ёсць бацькі, так? Яго бацькі. Ён у пакойчыку, трымай ключ. Я адпушчу яго, калі ён захоча пайці з табою. Яна таксама памятае былое. Таксама памятае часы да таго, як вёску паглынуў лес. Схованка зачыненая. Бабулю пакуль што не выкарыстоўваем. Хлопчык? Сапраўды хлопчык. Я ўжо нават чакаў, што тут будзе нейкі монстр. Хлопчык. Па сцяною, якая парасла велічэзнымі грыбамі, стаіць хлопчык. Ён дакладна нажаханы. Ну, не ў сэнсе наклюканы, а ў сэнсе страшна яму. Тому што нажаханы гучыць як штосьці іншае. Яго пышны чуб прыхоўвае шырока адкрытыя вочы, што бегаюць. Дзіціна шапоча, дэкламуючы штосьці пад нос. Крывіцца і прыціскае плячыма да мяккай сцяны. Працягнуць руку да хлопца, пакінуць хлопца ў спакоі. Давайте спачатку паглядзім, што тут за малюначкі. Нататкі. Глядзіце, а вось гэта мы пазнаем. Сям'я ў кіслародных масках адчыняе дзверы, да якіх вядзе сцежка з кветкаў. Гэта вось той будыначак, які мы не змаглі адчыніць. Магчыма, ён штосьці там пабачыў, ну, там, бачце, ў дзвярах нейкі твар намаляваны жудасны. І праз гэта ён збег ад сваіх сваякоў. Бабулю пакуль што не выкарыстоўваем, запішам. Ну, так. Проста я ведаю, што ёсць такая ачыўка зжэрці грыбную бабулю. Таму, магчыма, праз тое, што ў нас злое праходжанне і праз тое, што чаму б не атрымаць ачыўку, мы бабулю і зжаром, але не зараз. Зараз у нас, бачце, таемная таямніца. Хутчэй за ўсё, ён з сваімі сваякамі наведваў тую зачыненую хату, і гэта яго піпец як напужала, і таму ён не хоча да хаты. Хлопец нажаханы, і ён павольна апусціўся ад сцяны на падлогу, скруціўшыўся ў клубочак. Так, вось той вершык, які ён бармоча.
Адзін малы, гэта вось тое, што нам ледзь не расказала малодшая у гэтым самым у слановай хаце. Адзін малы мядзведзік супчык сабе еў. Прыйшоў другі мядзведзік, і было іх ужо 2. 4 малых мядзведзікі зрабілі раптам бах, прыйшоў яшчэ адзін, і было іх ужо 5. Можна ўзяць яго і занесці да сланоў. Альбо пакінуць тутака. Ну слухайце, я магу зразумець, што ён спужаны, але ось калі параўноўваць узровень нармалёвасці, то мне ўсё ж такі здаецца, што вось гэтыя трошкі дзёўбнутыя сланы, яны больш нармалёвыя за хтанічную бабулю, якая, па-першае, заўжды спіць, па-другое, яна жыве сярод грыбнога лесу, то бок звычайны хлопчык тут 100% не прыжывецца. Гэта можа гіпнатычная бабуля яго кантралюе, яна магла б кантраляваць, яна, калі б яна не спала б увесь час. Ну, то бок гэта літаральна хтанічны горад, і тут заўважце, што сцены няроўныя. То бок вось тут мы бачым зверху ўсё, і мы бачым формы усяго, што ёсць. І мы бачым, што сцены тут няроўныя. То бок ёсць імавернасць, што нават гэтыя сцены не сапраўдныя, і што тут увогуле будыначку няма, што гэта ўсё зроблена з грыбоў. То бок тут бабуля зробленая з грыбоў, тут сцены зроблены з грыбоў, і вось усярод усяго гэтага звычайны хлопчык. То бок няхай ён усё ж такі будзе сярод сланоў. Бярэм хлопца на рукі, ён пачынае крычаць. Паўтарае той вершык. Гэта будзе доўгая дарога. Прашу, пакінь яго, ён не хоча ісці, не бачыш? Старая намагаецца падняцца з крэсла, але марна. Ну, вядома, марна, яна ж грыб. Пакінуць хлопца, праігнараваць старэнькую. Мне падабаюцца людзі-грыбы. Калі б гэта быў выбар застацца мне тутака, я б застаўся. Але маленькага хлопчыка адсюль усё ж такі трэба вынесці. Карацей, мы зараз пакінем хлопчыка. З'яму бабулю. Я павінен яе з'есці. Таму што бабуля смачна пахне. Ідзі але мае зубы уціскиваюцца ў цела жонкі. Сок з грыбоў брызгае мне на твары на вопратку. Смачна есці ўсім. Мы атрымліваем ачыўку з'есці грыбную бабульку. Слабыя рукі жонкі намагаюцца мяне адштурхнуць, аднак яны занадта слабыя, а мой голас занадта моцны. Карацей, у гэтым праходжанні мы максімальна воўк. Ідзем ваўчыным шляхом і зжэрлі бабульку, як у казцы.
Не могу спыніцца, даедаю яе поўнасцю ў сэнсе. Яна ж, ну, памерам з чалавека. Страўнік гэта не зможа вытрымаць. Ну, ключик. Схованку мы праз гэтае, хутчэй за ўсё, ўжо ніколі не адчынім. Ну шо, хлопча, пайшлі? Калі прахадзілі міма рэшткаў старой, хлопец перастаў дэкламаваць бабця. Пераступаючы праз парог хаты, праз ганак хаты, я чую яго ціхі плач. Ёсць імавернасць, што мы зрабілі штосьці зусім дрэннае, але ў гэтым трэба спачатку ўпэўніцца. То бок, ну, у гэтым постапакаліптычным сусвеце ні ў чым нельга быць упэўненым. Я вам патлумачу сваю логіку, але ўсё адно гэта выглядае як нешта максімальна дзёбнутае. Паляўнічых са стрэбай. Ну, Марціні, дзе ты быў? Падыдзі сюды. Марцін, нервова паціраючы ў руках свой стары швэдер, павольна падыходзіць да жонкі. Глядзі на сябе, як ты выглядаеш, дзе твая маска, а бак ад твайго міласцівага брата. Яго любоў нас абараняе. Хутчэй за ўсё, ось за тымі дзвярыма ты той, каго яны называюць сваім братам. І той, каго Марцін намаляваў на сваіх малюнках як штосьці жудаснае. Мы ўсе будзем прасіць выбачэння за твае дзеянні. Павяртаецца з кісневым бакам. Бяры, гэта бак для цябе, ён уберажэ цябе ад праклятага паветра. Дык вось, мы адрамантавалі кампрэсар і можам гэткія бакі запраўляць. Слухай, ёсць імавернасць, што гэтая паненка мае рацыю. Толькі мне трошкі незразумела, чым менавіта яны запраўляюць свае бакі, таму што ў нас сапраўдны кампрэсар, а ў іх нейкі міласцівы брат. Тым не менш, тое, што яна нам дала, можа нам спатрэбіцца. Пусты, неразборлівыя каракулі, клапан адкрываецца. Спраўны. Выдатна. Не адкрывай без патрэбы, марнуеш чыстае паветра. Так ён ж пусты, шаноўная. Няхай ён доўга табе служыць. Ну, слухайце, няблага. Ёсць адчуванне, што мы з вамі зрабілі штосьці слушнае. Але хлопчыка трошкі шкада. І бабульку трошкі шкада. Але толькі трошкі. Ваўчынае праходжанне. Вось гэты шлях. І вось тое месца, дзе яны запраўляюць свае бакі. І тут у нас зачынена на код. Цікава, што тут. Трэба будзе, мабыць, пачытаць потым. Матка боска, што гэта такое? Хутчэй за ўсё, на ўсялякіх вікі тэматычных усе ўсё ўжо ведаюць, што тут адбываецца насамрэч. О, гэта той жэўжык, якога мы з раніцы забілі.
на Вікіпедыях пачытаем, як яно ці слушна я зрабіў. Таму што я ўжо даведаўся, я ўжо трошки чэкнуў, што ідучы ваўчыным шляхом мы, вядома, нарабілі шмат шкоды ўсім усялякім, але насамрэч гэта было для мяне суперкарыснае. У тым сэнсе грыбочкі не сапсаваныя зусім, дарэчы. Таму што калі б мы з ваўком не супрацоўнічалі, а дапамагалі музыку і іншым вясковым жэўжыкам, то гэты воўк, праз тое, што мы з ім не сябруем, зладзіў бы нам да халеры шкоды. І у тым ліку тутака, вось менавіта на балотах, ён бы прыйшоў, скраў бы у нас палову ўсяго вось гэтага, і калі б мы прыйшлі за гэтым, ён на нас накінуўся б, учыніў бы бойку, і гэта было б суперцяжка адбіцца ад яго. Карацей, не ўсё так проста. Вось пусты кіслародны бак. Давайте паспрабуем яго напоўніць. Не, слухайце, было б прышпільна, ведаеце, калі б, уяўляеце, калі б мы гэты бак напоўнілі, а потым пачалі б дыхаць гэтым кіслародам, і бах, усё наўкол знікла, і паказалася б нейкая рэальная рэальнасць, таму што ўсё гэта, што мы бачылі, гэта насамрэч горылкі, а дзякуючы чыстаму кіслароду мы бы пабачылі, што тут насамрэч адбываецца. Мы злыя, бо так лягчэй? Не, мы злыя, таму што ў гэтым праходжанні я так вырашыў, але выявілася яшчэ, што яшчэ гэтак лягчэй. Я напоўніў усе кіслародныя бакі. Прышпільна. Неяк выкарыстаць яго мы зараз не можам, але штосьці мне здаецца, што потым у нас яно для чагосьці спатрэбіцца. Так, і мы гэта зараз выкладзем, таму што калі мы раптам уначы памрэм, мы, магчыма, згубім гэтае. Запалкі трэба будзе прадаць. У нас паліва 5 каністр поўных ушэнт. І мы ўсё яшчэ, дарэчы, з ліхтаром, з лямпай. Гэта дарма мы вытрацілі, дарма. Але ў нас, калі што, ёсць яшчэ адна цэлая лямпа. Няхай сабе гарыць, карацей. Мы дайшлі да таго моманту, калі рэсурсы ўжо не крытычна важныя. У нас ёсць яшчэ адзін стрэл у нашай аднаразовай дубальтоўцы, таму дарбавік мы браць не будзем. А кіслародны бак, ведаеце, мы пакладзем вось сюды. У нас ёсць схованка. Мы ўжо там паклалі. Окей. Гэтую схованку тады мы пакладзем. Адкуль у нас столькі батарэйк? Это мы налуталі? Няхай тут будзе лямпа. Вось гэтая вось, вось гэтая вось. Капкан. Дзіўнае мяса, анучка. Карацей, разберомся з гэтым ужо зранку, таму што будзем думаць, што там пойдзе на продаж. Так, генератор запраўлены. Окей, зараз будзе ноч. Зараз перажывем ноч, і будзе захоўванне, і будзе выдатна. Слухайце, сур'ёзна, думаць, тэарэтызаваць, што менавіта адбываецца вось між сланамі, што гэта за грыбная вёска і усялякае гэткае, цяжкавата, таму што мы не ведаем усяго пра гэты сусвет.
Але пачытаць на форумах будзе цікава. Ці, магчыма, я пакіну думанне аб гэтым на другое праходжанне, калі будзем праходзіць добрым шляхом, адпаведна будзем трошки больш ведаць урэшце, таму што добрыя усялякія жэўжыкі нам больш распавядуць. Мы будзем глыбей ведаць сусвет і зможам сабе адказаць, ці добра мы зрабілі, ці не. Таму што пакуль што ні халеры невядома. А зараз набліжаецца ноч, шаноўныя. Ёсць імавернасць, што гэтая ноччу нам адарвуць сраку, таму што папярэднія 2 ночы былі супер спакойныя, супер лёгкія. Шафа. Все. Гэтая барыкада на месцы. Капканы стаяць. Дубальтоўка ў руках. Гатовыя да прыгод. Трошки. Я, вядома, не ўпэўнены. Калі раптам прыйдуць зноўку 5 чалавекаў-паўкоў, нам капец. Таму што гэтая ноччу мы не ўзялі драбавік нармалёвы. У нас толькі аднаразовая дубальтоўка. Ёсць імавернасць, што нам капцы. Сыкатна, ужо сыкатна. Памятаем, што калі раптам прыйдуць гэтыя самыя скалапендры, спрабуем іх забіваць пісталетам. Опа-на. Хтосьці патрапіў у капкан. І гэта была сабака. То бок гэтую ноччу у нас будуць сабачыя прыгоды. Я кагосьці з'еў, цябе хтосьці хоча з'есць, кола жыцця. Ну так. Агулам мы не менш хтанічныя, чым усе тыя жэўжыкі, якія да нас завітваюць штоночы. І гэта прышпільна, таму што, ну вось, як была паказаная сцэна, як мы зжэлі тую бабульку, гэта было штосьці моцна ненармалёвае. Ага. Поскудь. А, Гена хаваецца яшчэ. Ні халеры сабе разрыла мне хату. Вось гэты прышпіл. На тое, каб яе забіць, патрэбна 3 кулі.
І праз тое, што мы выкарысталі зброю, калі дзесьці былі сабакі побач, то яны нас пачулі. Так, бабульку мы зжэрлі. І гэта было ненармалёва. То бок мы так захапіліся, што зжэрлі цалкам бабульку, якая, ну, яна была, вядома, бабулькавага памеру, то бок невялічкая, але ўсё адно. Просто гэткую колькасць грыбоў з'есці, гэта ўжо адчуваецца як нешта ненармалёвае. Смачная, ну так. Па каментарыях галоўнага героя яна была піпец якая смачная. Хутка ранак. Трымаемся. Мы пакуль што вытрацілі толькі некалькі набойчыкаў з пісталета, і гэта добра. Эканомім. Менеджым рэсурсы. Цікава, хто там патрапіў у капкан? Яшчэ паўгадзінкі. Хух! Дзень 49. Ну, дарэчы, і гэтая ноч, атрымліваецца, таксама была досыць спакойная. І дожджык пайшоў зранку, выдатна. І набойчыкаў амаль што не вытрацілі. Але ў гэтыя дзверы хтосьці намагаўся залезці. Так, добра, захоўваемся. І на сёння, мабыць, хопіць. Заўтра працягнем. Швендацца тудема-сюдема. Зараз паглядзім, ці можна кагосьці рэйдануць. О! З нашых фактычна нікога няма, але стрыміць Фоксі. Да Фоксі можна і зазірнуць. Бабулька была смачная. Будзем лічыць, што гэткім чынам мы паабедалі. Дзякую, шаноўныя, што разам са мною жэрлі бабку. Гэта было максімальна цікава. Супер незразумела, але цікава. Трэба паабедаць, дарэчы, менавіта. Гульня досыць кулінарыйная. Натхняльна кулінарыйная. У гэтым сэнсе ўсё супер добра. Столькі ўсялякіх смаколікаў узгадваецца, аж капец. Ну, а на сёння не ўсё, таму што праз 4 гадзіны я зноўку выйду стрыміць маляваць. Але ўсё на зараз, усё на сёння з Дарквудам. Дарквуд мы павернемся толькі заўтра. А зараз ляцім, атрымліваецца. Ляцім да Фоксі. Всё, до новых сустрэч.